Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. У эфіры навіны час мясцовы, у студыі Юлія Крук і галоўнае сёння. Ураджайная восень, свята працаўнікоў аграпрамысловага комплексу Маладзечынскага раёна Дажынкі 2018 адбылося ў вёсцы Хажова 15 верасня. Сезон прайшоў без парушэнняў. Ад пасяўной да жніва прафсаюза Маладзечынскага раёна кантралявалі ахову працы хлебаробаў. УЕФА сумесна з Федэрацыяй футбола запусцілі праект па развіццю дзіцяча-юнацкага футбола і спартыўных школ і клубаў гэтага профіля. Ураджайная восень, свята працаўнікоў аграпрамысловага комплексу Маладзечынскага раёна Дажынкі 2018 адбылося ў вёсцы Хажова 15 верасня. Гаспадаркі прадстаўлялі дэлегацыі, у іх складзе лепшыя камбайнеры, вадзіцелі, аграномы і галоўныя інжынеры. Штодзённая праца цяжкая, але ганаровая, планы карэктуе надвор'е, а прафесіяналізм і веды сваёй справы дапамагаюць хлебаробам краю паказваць добрыя вынікі. Чалавек, які звязаў жыццё сельскай гаспадаркай, гатовы да цяжкай працы і выпрабаванняў на трываласць. Адпачынак толькі зімой, працоўны дзень з узыходам сонца. У гарачую пару аб святах і гаворкі няма, як і выхадных, прырода чакаць не стане. Хлебароб цяжкая, але ганаровая і паважаная прафесія. Уборка ўраджаю завершана, падведзены вынікі, да свята рыхтаваліся ўсе гаспадаркі. Мы готовились с душой, поэтому ожидаем и думаем, что праздник будет душевный. Слоган отхожего этого праздника – душевность, сердечность, веселье. Пускай удастся праздник, который мы действительно заслужили своей работой. На цэнтральнай пляцоўцы вёскі Хажова адбылася яркая прэзентацыя сельскагаспадарчых падворкаў, гасцей і прадстаўнікоў улады. На чале са старшынёй Маладзечынскага райвыканкама Юрыем Горлавым сустракалі песнямі і прымаўкамі. Запрашаю вас до нас у кулинарное подороже. Калі ласка, гостики паважаны, проходьте. 6 работнікаў аграпрамысловага комплексу раёна шлях да хлеба прайшло пад дажджом, але гэта не стала перашкодай для свята. Хлебаробы ўжо прывыклі да капрызаў надвор'я. Таму раней запланаваную урачыстасць пад адкрытым небам аператыўна перанеслі ў Дом культуры, дзе і адбылося адкрыццё свята «Край мой, гонар мой». І цырымонія ўручэння прэмій пераможцам раённага спаборніцтва па ўборцы ўраджаю адбылося ў Доме культуры. Лепшым і добрасумленным работнікам аграпрамысловага комплексу, а гэта 38 працаўнікоў, у гэты дзень гаварылі дзякуй і за тое, што змаглі абараніць у надвор'е свой хлеб і атрымаць добры вынік. Для гэтага трэба любіць зямлю сэрцам і дарыць часціцу свайго цяпла, ведаць тонкасці працэсаў сяўбы і падкормкі палёў угнаеннямі. Сярод сельскагаспадарчых арганізацый прызавыя месцы у Яхімушчына Агра, акцыянернае таварыства Палачаны і філіял аграфірма Лебедева. Заслуга дружной коллективной работы и, соответственно, получили ожидаемый результат. Сярод галоўных аграномаў сельскагаспадарчых арганізацый першае прызавое месца у галоўнага агранома адкрытага акцыянернага таварыства Хухлава Леонида Давиденко. Каждый год по-своему есть свои тяжелые моменты, где-то легче, где-то тяжелее. Ни одной баразны не проводится у поля без удзелу машины, а значит и механизатора. У хлеб гэта і каласы, і збожжа, і люди, якія яго гадавалі, якія ў дасканаласці валодаюць тэхнікай і маюць навыкі ремонтных работ. Уборка урожая – это трудная уборка, конечно. Какая бы ни соответствовала погода, но всегда она трудная. Никогда она легкой не бывает. Надо стремиться, стараться, убирать качественно. Быць земляробам па прызванні высокі гонар. Зямля жыве сваімі законамі. Яна, як жывая істота, можа хварэць, мучыцца ад смагі і мець свой характар. Праца хлебароба і складаецца ў тым, каб раскрыць усе таямніцы зямлі. І тут яму спатрэбяцца цярпенне, веды, вопыт і талент. Сельская гаспадарка заўсёды ў прыярытэце. Як вядома, Беларусь краіна аграрная. Па статыстычным дадзеным наша краіна больш чым на 100% пакрывае асабістыя патрэбы ў малацэ, мясе, яйках, бульбе і гародніне. Маладзечынскі раён з'яўляецца сельскагаспадарчым і спецыялізуецца на вытворчасці малака, мяса і зерня. Таксама на маладзечынскай зямлі паспяхова вырошчваецца бульба, буракі і нават золата беларускага тэкстыля лён. Зараз на тэрыторыі раёна налічваецца 16 сельскагаспадарчых арганізацый
арганізацый і 50 фермерскіх гаспадарак. Рупліва і старанна на сельскай ніве выконваюць сваю нялёгкую работу каля 3500 чалавек. Яны штодня выходзяць на працу, каб на нашых сталах быў хлеб, малочныя і мясныя вырабы, садавіна і гародніна. У раёне ствараюцца ўсе ўмовы для комплекснага развіцця аграпрамысловай вытворчасці і павелічэння рэсурсаў сельскагаспадарчай сыравіны, а таксама удасканальваецца выкарыстанне перадавых тэхналогій і укараненне ў практыку дасягненняў навукі і тэхнікі. Издавна на Беларуси уже это традиция отмечать праздник Дожинки, чествовать хлеборобов, которые участвовали в сборе, наверное, массового участие принимают в сборе зерна. Поэтому и Молодеченский район сегодня тоже по своей старой традиции отмечает этот праздник. Праздник тружеников села, хлеборобов, потому что независимо, какой результат мы получили, но тем не менее люди старались, люди укладывали душу, люди сделали все для того, чтобы получить хороший урожай. Прафсаюзы за ахову працы яшчэ да пачатку пасяўной кампаніі прафсаюзныя лідары Маладзечанскага района правялі рэйды і праверылі гатоўнасць гаспадарак да пасяўной, якія ўмовы створаныя для механізатараў, вадзіцеляў і ў якім стане сельскагаспадарчая тэхніка. Прафсаюзы, самае масавае аб'яднанне грамадскіх арганізацый, гэта больш за 40 000 чалавек. Штодня ў прыярытэце абарона сацыяльных правоў і гаранты, развіццё сацыяльнага партнёрства. Ад пасяўной да жніва прафсаюзы кантралявалі ахову працы хлебаробаў і заахвочвалі лепшых граматамі і падзякамі праму ў поле. Акрамя таго, не забывалі прафсаюзныя лідары і пра ветэранаў працы сельскай гаспадаркі ў сферы жывёлагадоўлі, кіраўніцтва Маладзечанскай прафсаюзнай арганізацыі, работнікаў аграпрамысловага комплексу выязджала ў вёскі раёна і дзякавала за добрую працу і за тое, што людзі прысвяцілі жыццё сялу і сваёй малой радзіме. 15 верасня на раённых дажынках Владимир Солоненко падзякаваў лепшых працаўнікоў і адзначыў, сезон прайшоў без парушэнняў. Усе пункты аховы працы выкананы. Большая была подготовительная работа проведена перед началом уборочной кампании, и это дало свои плоды. Уборочная кампания прошла без травматизма. Не было случаев ни мелкого травматизма, ни тяжелого травматизма. Мы много времени уделяли тому, чтобы обеспечены были спецодеждой, спецобувью наши работники, потому что это тоже было проблемой для нашего района, для того, чтобы были бытовые условия улучшены. Вот такие вопросы, которые, скажем так, помогли сделать более комфортным уборочную кампанию 2018 года. У Беларусі сфармавалася практыка працы дэпутатаў як мясцовых саветаў, так і корпуса палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь. Дэпутаты ўдзельнічаюць у падрыхтоўцы і працы сесій адпаведных саветаў дэпутатаў, пастаянных камісій, а таксама ўдзельнічаюць у праверках працы дзяржаўных органаў і ўносяць прапановы аб ліквідацыі парушэнняў законнасці. Адзін з кірункаў працы з людзьмі садзейнічанне ў вырашэнні іх праблем у рамках паўнамоцтваў. Людмила Кананович прадстаўляе Маладзечанскі раён у палаце прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу. Рэгулярна праводзяць асабістыя прыёмы грамадзян і прамыя тэлефонныя лініі. Курыруючы раней сацыяльную сферу, знаходзячыся на пасадзе намесніка старшыні райвыканкама, добра ведае арганізацыю працы і людзей. Сёння, як дэпутат, яна наведвае ветэранаў працы, шматдзетныя сем'і і установы адукацыі. Убачыць жыццё такой, якая яна ёсць, ацаніць і па неабходнасці дапамагчы. Падчас уборачнай кампаніі работа хлебаробаў была ў цэнтры ўвагі, і на раённых дажынках Людмила Кананович у ліку ганаровых запрошаных гостей. Праздник красивый, красивое подворье. Хочу отметить, что как никогда сегодня чувствовалось то понимание, что у нас в стране объявлен год малой Родины. Каждое хозяйство, каждый сельский совет постарался показать свою малую Родину и показать, наверное, свое участие в развитии своей малой Родины, потому что только от этого зависит наш общий труд, наше общее достижение. Поэтому еще раз всех с огромным праздником и спасибо за то, что сегодня сделали. Атрыбут бяспекі пажарныя апавяшчальнікі ўстанаўліваюць у дамах жыхароў рэгіёна. З пачатку года на тэрыторыі Маладзечанскага раёна адбылося больш за 70 трагедый. У агні загінулі 3 чалавекі, абвешчана пажарна-прафілактычная акцыя, дзейнічае яна і зараз. Спецыяльная камісія, у якую ўваходзяць супрацоўнікі МНС і сацыяльныя работнікі, правяраюць жылы сектар, у першую чаргу увага інвалідам, пенсіянерам і адзінока пражываючым.
Нине Константиновне 86. По силах и у хаце порядок навести, и огород уладковать. Допомагая работник социальной службы, приезжая с города племянница. Але покуль магчыма, усё старается сама. Ураджай собраны, на зиму на рыхтовке зробленное. Сама ўсё. Картошку садила под лопату, тогда лопатой копала. Приходили на тыдень 2 разы. Усё делая, и почисти, и воды принящие. Ну, всё, что надо. Все, что не смогу. Я кажу, я еще сама помаленьку смогу. Она, не, я вам. У хаце Ніны Константиновны печ паціху ўжо пачынае тапіць паперай і смеццем. Кажа, днём яшчэ па-летняму цёпла, а вось ноччу адчуваецца подых восені. Ёсць дровы. Лилька заказала, привезли и торфу, и дров. Помогала мне носить. Ні печное цяпленне, ні праводка тут пытанняў не выклікае. Наадварот, меры бяспекі ўрадзілі супрацоўнікаў МНС. Гэтым жанчына не грэбуе. Усталявалі пенсіянерцы новы пажарны апавяшчальнік. У выпадку задымлення прыбор рэагуе моцным гукам, і таго, хто спіць, абудзіць, і суседзям сігнал падасць. А значыць, у патрэбны момант выратуе каго-небудзь жыццё. Количество установленных извещателей в сентябре месяце будет 95. То есть 95 жилых домовладений мы обеспечим извещателями, чем повысим уровень противопожарной защиты. Хотелось бы обратиться ко всем жителям Молодеченского района о необходимости установки оборудования своих жилых помещений извещателями, потому как на данный момент автономный пожарный извещатель является лучшим и самым эффективным средством раннего обнаружения пожара. Так, да пачатку кастрычніка супрацоўнікі МНС наведаюць дом уладання інвалідаў, адзінокіх і адзінока пражываючых грамадзян. Кожнаму з гаспадароў памяткі з правіламі бяспечных паводзін у быце і тэлефонамі выкліку экстранных служб. Як паказвае практыка, гінуць людзі на пажарах у жылых будынках, бо не ведаюць ці ігнаруюць меры бяспекі. У раёне адбылося 72 пажары, гэта на 80% больш, чым у мінулым годзе. Колькасць ахвяр агню захавалася. Акция будет проводиться не только Молодеченским КРЧС, будут задействованы все субъекты профилактики. Это и сельские советы, и управление по труду и социальной защите, и отдел образования, и РОВД. Сёння на асаблівым кантролі маладзечынскіх выратавальнікаў больш за 1000 домаўладанняў. Там неаднаразова заўважаны парушэнні, як следства магчыма ўзгарання. Таму такія хаты МНС правяраюць рэгулярна і не толькі ў перыяд акцыі. Прадоўжыцца яна ў раёне да 5 кастрычніка. Акрамя таго, любы жыхар без выключэння можа самастойна звярнуцца ў раённы аддзел па надзвычайных сітуацыях, каб пільна правялі абследаванне жылля, бо толькі так разам можна засцерагчы сябе і сваё жыццё. Юлія Крук, Алексей Андраеўскі, МКТБ. 28 па ліку новы сезон пачнецца ў Мінскім абласным драматычным тэатры 19 верасня, і ўжо па традыцыі адкрые яго не прэм'ера, а даўно знаёма маладзечынскаму гледачу спектакль «Камедыя». Пастаноўка адзначыць сваё 25-годдзе на мясцовых падмурках, яе па праве лічаць візітнай карткай тэатра. У «Камедыі» іграюць акцёры, якія працуюць тут з першых дзён, але ў гэты раз на адкрыцці сезона праявяць майстэрства і маладыя артысты. Интригу от молодых актеров, которые перед спектаклем смогут чуть-чуть ввести в экскурс. Сам спектакль пройдет, конечно же, в стандартной форме. Вот, и мы надеемся, что наши актеры будут, как всегда, в ударе. Вот, публика будет тоже идти, чтобы услышать что-то новое, какое-то прочтение, актуальное. В театре должны быть традиции. И традиции, если они сохраняются, значит, живет театр. Новая сторонка тэатральнага жыцця пачнецца і для маленькіх жыхароў Маладзечна. 20 верасня тут афіцыйна стартуе дзіцячы сезон з музыкальнай казкі «Парася, якое спявае». У цэлым падышлі да выбару рэпертуару для падрастаючага пакалення далікатна. Юныя гледачы і іх бацькі будуць прыемна здзіўлены. Открывать мы его будем в вечернее время для того, чтобы мамы, папы, дедушки, бабушки взяли своих деток и пришли. Всегда поход в театр со старшим поколением, а если это близкие люди, это совсем другое восприятие материала. Плюс это же не ограничится только просмотром спектакля, это будет обсуждение. Рыхтуюць служыцелі мельпамены і прэм'ерныя паказы ўсяго ў рэпертуары драмтэатра. Больш за 50 пастановак, амаль палову з іх сыграюць у гэтым годзе на маладзечынскай сцэне.
Новы тэатральны сезон адкрые гледачам усю акцёрскую трупу, у тым ліку і новыя асобы. Акрамя таго, у планах рэалізаваць свежыя ідэі не толькі ў сценах тэатра, але і па-за ім. Наколькі ўдалыя будуць новаўвядзенні, пакажа час і, безумоўна, ацэнка гледача. УЕФА «Молодежь» в футбольном сезоне 2018-2019 УЕФА совместно с Федерацией футбола запустили проект по развитию дзіцяча-юнацкага футбола и спортивных школ и клубов гэтага профиля. Права на удел у проекте УЕФА завоевали 9 белорусских школ с 4 регионов Украины, у тым ліку и дзіцяча-юнацкая спортивная школа номер 4 города Молодежь на Змінскай области. У конкурсе по падтрымцы проекта приняли удел каля 10 установ, и только 2 из них, Молодежинская и Стаўбцоўская, были абраны еўрапейской организацией. У рамках проекта адбываецца навучанне трэнераў, семінары і сустрэчы з кіраўніцтвам школ, аказваецца дапамога ва ўмацаванні матэрыяльна-тэхнічнай базы. З дапамогай проекта па падтрымцы спартыўных школ арганізатары спадзяюцца, што масавы футбол у Беларусі стане яшчэ лепшым. У ім будзе прымаць удзел больш хлопчыкаў і дзяўчынак, а некаторыя з іх пад кіраўніцтвам кваліфікаваных спецыялістаў стануць элітнымі прафесійнымі футболистами. В течение этого проекта мы хотим увидеть, узнать также для себя, каким образом УЕФА и Федерация футбола могут помочь детско-юношеским клубам, государственным и также частным, найти пути, как мы можем помочь расти вот этим клубам. Одна из причин, почему Беларусь была выбрана, потому что в июне 2019 года в Минске состоится конференция УЕФА по вопросам развития массового детско-юношеского футбола. Все 55 стран-член УЕФА приедут в Минск и на неделю, где будут обсуждаться дальнейшие пути развития детско-юношеского массового футбола в Европе. Молодежинская дюш нездарма была абрана Союзом европейских футбольных ассоциаций. Выхованцы школы гуляюць у чэмпіянатах по футболу не толькі ў складзе каманд нашай краіны, але і за яе межамі. Трэба адзначыць, што зараз у Молодежинскім раёне актыўна развіваецца 34 віды спорта. На цяперашні час у 6 дзіцяча-юнацкіх спартыўных школах. Займаецца тут больш за 2000 вучняў, з іх амаль 600 у сельскай мясцовасці. З ліку вучняў, што наведваюць дюш, 64 чалавекі уваходзяць у спісы склада розных нацыянальных зборных Рэспублікі Беларусь. Штогод каля 200 прадстаўнікоў Молодежинскага раёна становяцца пераможцамі абласных, рэспубліканскіх і міжнародных спаборніцтваў. А на гэтым у мяне ўсё. Падрабязны прагноз надвор'я адразу пасля кароткай рэкламы. Усяго добрага і да сустрэчы.